Прывітанне, даражэнькія. У любога горада ёсць кропка, адкуль пачыналася яго гісторыя. А вось наконт Варшавы гісторыкі да цяперашняга часу спрачаюцца. Адкуль пачалася Варшава? Зараз вам пакажу. У паўночна-заходняй часткі лазенак каралеўскіх схавалася паляна на вяршыні халма. Менавіта тут у 12-13 стагоддзях стаяў Яздуў, двор мазавецкіх князёў, які ахоўваў пераправу праз раку Вісла. З летапісаў вядома, што менавіта тут абараняў князь мазавецкі Семавіт сваю зямлю. Летам 1262 года ад войскаў Міндоўга, вялікага князя літоўскага. Спрэчкі за тэрыторыі і ваенныя паходы былі звыклымі рэчамі ў той час, калі кожны ўладар імкнуўся пашырыць свае землі. Вось такім чынам 23 чэрвеня 1262 года узмоцненае паселішча Яздуў было знішчана, і князі мазавецкія вымушаны былі перанесці сваё паселішча на месца, дзе зараз знаходзіцца замак каралеўскі. І правіў тут Баляслаў II, які шмат чаго зрабіў для ўзмацнення Варсувіі, сімвал якой стала сірэнка. Дарэчы, вы заўважылі, куды павёрнута сірэнка? Гісторыкі называюць яшчэ адну кропку, адкуль магла пайсці Варшава, але пра яе раскажу ў наступны раз.